Меня зовут Юрий Колосовский, хто не ў курсе, выкладчик белорусской мовы и литературы Могилевской городской гимназии номер 1. Больше за 110 занятков прошло цягам гэтага сезону. Опыт у нас есть, але памятницы размаўлялі яшчэ ў канцы мінулага сезона, што трэба нейкія новыя ідэі, новыя людзі, і пастаяннымі нашымі гадоўцамі сёлета разам са мной будуць наши былые студенты. Приемно, что мы вырастили новых выкладчиков, Ирина Снаркова и Спадар Жмейцер. Сегодня мы распочинаем уже третий полный сезон курса мовы на Новом Могилев и сподеемся, что он будет, как минимум, не меньше пленным за попередний. Ну, про наши курсы прошло, я думаю, прикладно 1,5–2 сотни студентов тягом минулых 2 годов. Ну, сподеемся, новые люди пройдут, и те, кто ходили, так само, кому еще есть необходимость удосконаливать мову, в дальнейшем будут с нашими студентами. Думаю, что не хапае менавіта камунікацыі, выкарыстання беларускай мовы, практыкі маўлення, і асноўнай мэтай нашых курсаў бачу тое, каб людзі зразумелі, што беларуская мова гэта не сувенір, які недзе ў іх ёсць, але якім яны не карыстаюцца, а гэта нармальны сродак камунікацыі, нармальны сродак зносін, які варта і трэба штодня выкарыстоўваць. Будем спадзявацца, што курсы сёлетнія у нас новавядоўцы будуць больш папулярнымі за мінулагоднія курсы, і наведвальнасць курсу дасягне 40–50 чалавек. Ну і ўвогуле будем працаваць над тым, каб больш было рэкламы, больш розных практыкаванняў, розных гульняў. Ну і будем спадзявацца, што ўсё гэта атрымаецца і нават пойдзе яшчэ больш, чым было. Акунуць вас у гэтае страшнае, прыстрашнае асяроддзе, мы думаем зрабіць такі інтэрактыўчык, і спадарня мы можам дапамогчы. Трэба будзе кожнаму апынуцца ў краме і знайсці сваю нахабную прадавачку, і потым памяняцца месцамі. Ірына, можна, калі ласка? Пара, так. Адзін з вас нахабны прадавец, другі спрабуе набыць шкарпэткі. Не скупитесь, коли ласка не можна. Ну, я була студенткою, колькі 2 ці 3 сезони. А потім мені пропонували себе у якості викладчика. Ось я погодилась і будемо глядіти, що тут гэта атрымаецца. Спадзяюся, я не нашкоджу. Ну, в гэтым сезоне мы паспрабуем зрабіць курсы больш інтэрактыўныя, накіраваныя больш на мову менавіта студэнтаў, каб яны не сидзелі, просто слухалі, а карысталіся як мага больш у жыцці і тут непасрэдна. Калі нехта хоча загаварыць, абавязкова прыходзьце, гэта вельмі карысна будзе. На мову на новую я решила прийти и приходить постоянно, потому что если я хочу практиковать, попросила белорусского языка. Его практики очень не хватает. Это очень хороший шанс. А что касается кавярни белорусскомовной, то это идея моего сябра и моего мужа, а я их только подтримливаю. Что я думаю, что белорусы должны размовлять на своей родной мове.